Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Мы з Рысяй сядзім і амаль не дыхаем. І нават не міргаем. А ведаеце чаму? Мы чакаем дзядулю Мороза. Сёння ж свята, стары Новы год. А які Новы год без Деда Мороза? Таму мы і сядзім ціхенька, і як толькі пачуем крокі дзядулі Мороза, адразу пабяжым адчыняць дзверы. І прымаць падарункі. Ой, Рыся, бачыш, Дзядуля Мороз прыйшоў. Падарункі нам прынёс. Ой, Дзядуля Мороз, добрый вечар. Вось гэта сустрэча. Можа, я адрас пераблытаў? Буслік, штосьці мы зрабілі не так. Дзядуля не ў гуморы. Дзядулечка, мы вас вельмі чакалі. Можете падарункі аддаць нам ці пакласці пад ёлачку. Вось яшчэ. Падарункаў чакаю я. Вы? Ой, ну што за Што за дзеці такія? Нічога не ведаюць. Прабачце, калі ласка, але мы дакладна ведаем, што ў навагоднюю ноч усе дзеткі атрымліваюць падарункі ад дзядулі Мороза. А сёння якраз яшчэ адзін Новы год. Значыць, мы можам атрымаць па яшчэ адным падаруначку. Ну, прыдумалі. Па-першае, я не дзядуля Мороз. Па-другое, гэта я чакаю падарункаў. А калі вы мяне не пазналі і падарункаў мне не падрыхтавалі, тады я лепш палячу туды, дзе жывуць выхаваныя дзеці. Ой, Рыся, ты што-небудзь разумееш? Нічога. Можа, дзядуля Мороз вырашыў пажартаваць? Што ты? Сапраўдны зімовы чараўнік так ніколі не робіць. Тады хто гэта быў? І чаму мы павінны былі ўручыць яму падарункі? Рыся, трэба клікаць на дапамогу дарослых. Давай паклічам Коску. Яна расказвала, што падарожнічала па вялікай энцыклапедыі зімы. Таму павінна ведаць, што гэта за дзядуля Мороз, які патрабуе падарункаў ад дзяцей. Ой, правільна, да яе і звернемся. Коска, прылятай да нас! Ільдзінка, сняжынка, зіма, завітала я да вас сама. Прывітанне, Коска. Як цудоўна, што ты прыляцела. І я вельмі рада вас бачыць у такі чароўны вечар. Коска, дапамагай. Гаварыце, у чым справа? Мы адзначаем стары Новы год. Правільна робіце, ёсць і такое зімовае свята. Дык вось, мы чакалі дзядулю Мороза з падарункамі. Так, на стары Новы год, як і назвычайны, прынята рабіць падарункі. Толькі вось завітаў да нас зусім не дзядуля Мороз. А хто? Дзядуля з барадой, у шубе, але гэта быў не Дзед Мороз. Вы што, адчынілі дзверы незнаёмцу? Мы не адчынялі. Гэты дзядуля з'явіўся чароўным спосабам. Хадзіў тут вельмі незадаволены і пытаўся, чаму мы не падрыхтавалі для яго падарункі. Коска, можа, паглядзіш у сваёй вялікай энцыклапедыі зімы, хто да нас завітаў? Вядома. Так. Дакладна да вас прыходзіла не снежная каралева. Не яна. А можа, снегавічок? Снегавіка мы добра ведаем у твары. А як, кажаце, выглядаў ваш дзіўны госць? Ну, гэта быў дзядуля з белай барадой. Так, дзядуля прасіў падарункі. Адкажыце, калі ласка, а ён басанож хадзіў? Ну, мы не заўважылі. А ён быў злосны? Яшчэ які, Коска? Я яшчэ вось што ўспомніў. Калі гэты дзядок у пакойчыку з'явіўся, неяк адразу холадна стала. І я ўспомніла. У пакоі падзьмуў моцны вецер. Так, знайшла. Гэта быў
Зюзя. Які такі Зюзя? Зюзя – гэта персанаж беларускіх міфаў, грозны уладар зімы і холаду. Сапраўды, наш госць быў вельмі грозны. Зюзя насылаў на зямлю маразы і завеі, а дзе ён з'яўляўся сам, там чакалі сцюжу. Ой, нават страшна гэта чуць. Дакладна ён у нашым пакойчыку быў. А выглядаў Зюзя, як дзядуля з белай барадой і хадзіў па снезе басанож. Ой, Коска, а яшчэ ён падарункі прасіў. Сапраўды, у даўніну людзі рыхтавалі для Зюзі падарункі, каб яго задобрыць. Я нават не ведаю, якія падарункі такому злоснаму марозу спадабаюцца. Зюзя любіць прысмакі. Давайце і мы іх падрыхтуем. Я прынясу. Добра чытаць кніжкі. У іх можна адшукаць адказ на любое пытанне. Падарункі ад нас. Ой, О, дякуй. Так би одразу. добрый вечар, Зюзя. О, дякую, що познали мене. Частуйцеся, калі ласка. Са старым Новым годам! Жадаю вясёлай зімы. Цімач! Тимофей, а ты навошта малых напужаў сваім грозным відам? Гэта я так ролю рэпецірую да спектаклю. Ну, як лічыце? Атрымалася ў мяне? Яшчэ як. Толькі ў наступны раз, Тимофей, калі ласка, папярэджвай пра такія рэпетыцыі. Ну, добра, добра. І я вас заўтра чакаю на спектаклі. А зараз давайце паглядзім цікавы мультфільм. А мне зараз трэба дадому вяртацца. А ўсім дзеткам час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі, а потым бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Жадаю усім зранку знайсці падарункі пад ёлачкай. Чароўных сноў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий, сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки, спят и мышки и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня